У нацыянальнай бібліятэцы адбылося адкрыццё выставы княства вобразаў і слоў. Яна прымеркавана да 90-годдзя юбілею з дня нараджэння класіка беларускай літаратуры Уладзіміра Караткевіча. Экспазіцыя падрыхтавана Нацыянальнай бібліятэкай Беларусі і Беларускім саюзам мастакоў. Сёння мы бачым тут выставу літаратурна-мастацкую. Я лічу, што гэта вельмі здорава, што тут ёсць паяднанне менавіта мастацкай творчасці і літаратуры, менавіта прысвечаную творчасці Караткевіча. І тое, што сёння справа Караткевіча жыве ў мастацтве, я думаю, што гэта вялікая адметнасць дадзенай выставы. Сам Уладзімір Караткевіч стварыў больш за 600 выяў. На выставе прадстаўлены аўтарскія эскізы да аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха», а таксама рукапісы вершу «Развітанне з радзімай», самаробны канверт і ліст да сябра Язэпа Хаўрутовіча. Мастакі з вялікім задавальненнем звярталіся да творчасці гэтага літаратара, да гэтага пісьменніка. Па-першае, таму, што можна было гаварыць пра любую Беларусь, можна было гаварыць пра гісторыю, і можна было ствараць такія цікавыя, яркія, містычныя ілюстрацыі, которые маглі існаваць самі па сабе проста як станковыя творы, выстаўляцца на такіх звычайных выставах. Экспазіцыю ствараюць творы беларускіх мастакоў, сярод іх арыгінальныя графічныя работы Арлена Кашкурэвіча, Міхаіла Басалыгі, Васіля Шаранговіча. На выставе прадстаўлены ілюстрацыі да рамана «Хрыстос прызямліўся ў гародні», аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха», «Ладдзя роспачы». Привлекала чисто такая детективная история. Историческая, детективная. Приходит тоже осознание, что вот, да, наверное, вот они, вот то поколение, ну, Короткевич, ну, там другие, Бородулин, вот, кого мадам Мальдис, вот, они все-таки так историю, ну, подняли, и вот, ну, хорошо, что и сейчас это продолжается. Сейчас уже это более осознанно так вот я на это все смотрю и стараюсь тоже так вот, ну, так сказать, поддерживать, вникать в это. Выстава княства вобразаў і слоў будзе даступнай для наведвальнікаў да 15 студзеня. Уваход на выставу ажыццяўляецца па чытацкім білеце Нацыянальнай бібліятэкі.